Вітаю спадарства, з вами падкаст вальнадумства. І сёння у нас у гасцях Яўген Караулаў, кандыдат у каардынацыйную раду і лібертарыянец, таму менавіта ён і ў нашым падкасце. Яўген, распавядзі трохі пра сябе. Всіх вітаю. Так, клічу Яўген Караулаў. Я беларускі палітык, удзельнічаю ў беларускай палітыцы, дзесьці прыкладна з 2017 года. Удзельнічаў у розных палітычных кампаніях. Чаму 17-го? Тому што мне хацелось стаць дэпутатам Мінскай гарадской рады. Я для этого выступіў у «Гавары праўду». І чаму уступіў? Тому што тады это было пасля 2015 года, тады папулярнейшы і адзінай апазіцыйнай кандыдаткай была Таццяна Караткевіч. Мне агулам спадабалось, плюс просто пра іншых арганізацый амаль нічога не чуў. Ну і вырашыў да іх давучыцца, таму што ў мяне не было досведа, але вот хацелось стаць дэпутатам, там неяк змяняць Мінск. І тым болей я вучыўся на эканаміста, і мне хацелось уже неяк у жыцці прымяняць мае веды, якія атрымоўваю. Змяніў штосьці ў Мінску? Пераехаў, вось. Адзіная змена, на жаль. Вось. Потым працягваў удзельнічаць у розных арганізацыях. У 2019 годзе я з сябрамі, у тым ліку з Алексеем Лазаревым, мы стварылі моладзевы блок, каманду маладых кандыдатаў у дэпутаты. Я быў наймалодшы кандыдат у дэпутаты палаты прадстаўнікоў. Але, як ведаеце, нікога з нас не бралі, дакладней не прызначылі. Ось, потым я паехаў валантэрам у Румынію, вярнуўся 5 жніўня, спецыяльна на выбары у 2020 годзе. Быў у камандзе Андрэя Дмітраева, таму што ён ідзе ад «Гавары праўду», адпаведна, я і павінен быў яго падтрымоўваць. Вось, дапамагаў ему неяк сацыяльнымі сеткамі асноўным, але это быў онлайн. Вось, пасля гэтага я паступіў у жніўні, там, канцы ў магістратуру ЕГУ, публічная палітыка, вучыўся онлайн. Я не лічуся героем, які там здольны нейкія сілавыя метады барацьбы, таму збольшага хадзіў на мірныя пратэсты, таксама намагаўся неяк бюракратычна перамагчы нашу ўладу. І вот мой сябра мне пісаў розныя скаргі, там, напрыклад, тады памёр адзін дэпутат, здох, і по правилах ЦВК павінна было праводзіць выборы. І вот я написал ЦВК правесці выборы, на мне адмовілі, я пашоў по судам, дайшоў до Верховного суда, як бы выборы так і не правялі спецыяльна для яго. Балатаваўся ўсход, але была мёртва-рождзеная структура. І вот 17 красавіка 21 года мы з Лёшай разам палецелі на самалёце з Мінска ў Кіеў наведаць сяброў, але потым я ўжо вырашыў не вяртацца. Потым паехаў у Літву, там трэба было зрабіць дакументы, каб па Эразмусу паехаць у Кіев. Жыў у Кіеве паўгады, адзін семестр. 5 лютага пераехаў з Кіева ў Вільню, 22 года. Вось, мне неяк такіх штуках везе, тому што я з Мінска, калі выязджаў, это таксама было дзе-то за 3 тыдні да пасадкі Ryanair з Пратасевічам. Вот з Кіева пераехаў да паўнамаштабнага ўварвання Расіі. І в універы я пазнаёміўся з Андрэем Казакевічам, зараз ім працую, інстытуце палітычных даследаванняў «Палітычная сфера», арганізоўваем розныя даследаванні, таксама прэзентацыі, канферэнцыі, міжнародны кангрэс даследчыкаў. А маё самае, для мяне важнае, любімае, это тое, што я тэхнічны арганізатар беларуска-украінскага экспертнага форума імя Астрожскіх. Ён уже двойчы адбыўся ў Львове.
І это важна, тому што раней як бы беларускія і украінскія палітычныя колы змагарскія паміж сабой ніяк не супрацоўнічалі, і звычайна як бы што ўлада там только глядзела на эканамічныя сувязі, а палітычна там Еўрасаюз, Расія, так і ў Беларусі Еўрасаюз, Расія, Украіны адзін аднаго мы не разглядалі і мала што пра адзін аднаго ведалі. Вот цяпер я арганізатар першого этого форума, які ў 22-м годзе прыйшоў у снежні, і у 23-м прыйшоў у лістападзе. Вось, вернусь да палітычнай сваёй часткі. На пачатку 23-го года далучыўся да Коордынацыйнай рады другого склікання, і разам з іншымі маладымі людзьмі, тымі, хто займаецца моладзевай палітыкай, мы стварылі фракцыю «Моладзевы наступ», якая адна з немногіх фракцый, якая жыва дагэтуль, і мы балатуемся у Коордынацыйную раду трэцяга склікання. Зараз будуць выбары, і мы ідзем пад апошнім нумарам 12. Голосуйте за нас. А куды вы наступаеце, калі не секрет? Наступаем на што? На дзедоў. Ну, у сэнсе, да, што як бы вельмі нават у мінулай радзе дастаткова было эйджызма, гамафобіі, там, як бы, калі там нешта кажаш, там хтосьці мог усміхацца, там, малады. Это прынамсі так успрымалася, і мы хацім вось прынесці як бы новую палітыку, каб моладзь паважалі, слухаліся, таму што як бы калі будуць толькі людзі старэйшага ўзросту, то проста не будзе змены пакаленняў, і як бы атрымаецца такая міні-Беларусь, дзе зноў людзі толькі старыя. А мы хацім новай палітыкі. У нас, напрыклад, фракцыя была, што кожны месяц у нас змяняецца лідар, каб усе маглі паспрабаваць сябе на лідарскай пазіцыі, там засядаць у нарадзе фракцыю. Ты сабе паспрабаваў? Да, але як? Прикольна, там удзельнічаў у розных спрэчках, там не такія больш былі бюрократычныя, я думаю, не вельмі это цікава, але да, у нас там нават апошнім жа месяцы, калі як бы уся Коордынацыйная рада рыхтавалась да выбараў, так у нас як бы не змяняўся лідар там, таму што ўжо як бы амаль канец. Яна, і сама Коордынацыйная рада другого склікання, можна 3 этапы выдзеліць. Вот яна стварылася, напісала статут, потым правяла слуханне АПК, і потым рыхтавалась да выбараў. Таму была не вельмі эфектыўна, што ёсць. Ладно, давай ДКР, гэта будзе наша асноўная тэма выпуску ўвогуле. Давай трохі пра цябе размаўляем. Як ты сустрэў пачатак паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне? Ці не ўбіла гэта вайна у цябе лібертарыянца? У меня просто ёсць некаторыя сябры, якія позна ложылі спаць, і адпаведна яны ўжо просто не заснулі ту ноч, як бы ўсё сачылі за навінамі. В этом плане мне пашчасціла, я паспеў выспацца, таму што потым наступныя 3 дні яны просто сліліся ў нейкі адзін дзень. Ты як бы прачынаешся, чытаеш навіны, бывае, паеш, все, ідзеш ложиться спаць. Першы дзень там хадзіў на мітынг да амбасады Расіі, там быў вялікі мітынг у Вільні. Потым все, ідзеш спаць, прачынаешся і зноў так па колу, это, не ведаю, дня 3, можа тыдзень цягнулася, і все, не працуеш, нічога, не ведаю. Людзі, конечно, там ты, якія працавалі, яны моцныя. Я, просто все, читаеш, як бы. Я ў галаве чамусьці было, я разумею, там Украіна не ў НАТО, всякое такое, чамусьці НАТО ўпішацца за Украіну, разбомбіць нарэшце эту Расію, все, конец, разбомбіць Расію, значыць, і прайграе Лукашенко, значыць, мы ўсе вернемся. І, все, як бы, это скончыцца. Это шах, але, да, як бы, Украіна ж не ў НАТО, ўсё ж такі, але хаця б дапамагаюць, таму, як бы, вот, все это цягнецца. Лібертарыянства, да, цяжка будаваць лібертарыянства ў краіне, калі існуюць дыктатуры, якія як бы ўсе твои юрысдыкцыі могуць просто разбомбіць, уварвацца, знішчыць. І таму што
Еўрасаюза і ну лібертарыянства як бы галоўная каштоўнасць як бы чалавек і яго там жаданні. А для России ну, Путина там асабісты як бы чалавек это просто юніт у нейкай геапалітычнай гульне, ну памёр як бы Бабы яшчэ наражаюць. Да, наражаем нового, там бацькам дадзім эту Волгу, Газель, не ведаю, што там. Ладу. Да, я в этом машинах не вельмі разбіраюсь, просто памятаю навіну, як бацькам далі какую-то белую машину, замест загінула сына. Як ты думаеш, ці ўвогуле ёсць у лібертарыянскіх такіх нават вялікіх супольнасцяў шансы супраць дыктатур, якія ну вайскова просто больш эфектыўныя? Ці можам мы вось на краю Еўропы будаваць Беларусь як якусь такую больш лібертарыянскую структуру? Ці можам мы умоўна там адмовіцца ад войска і зрабіць яго прыватным? Ці ўсё ж такі гэта нереальна у наших умовах? Ну, я веру у паступовае лібертарыянства, да, як бы как не ў адзін дзень мы там вырашаем, що ліквідуем Республику Беларусь, теперь у нас ААА Беларусь. Да, ну что поступово, да, будем там скарчаться розныя регуляции, колькасць там чыноўнікаў, і в один просто день их не застанецца. Не ведаю, ці дажывем мы до гэтага момента, але я веру, что такое мажліва і что такое трэба рабіць, як бы, тому что вывучаў эканоміку і вучылі, вот, что рынок лепш за ўсё ведаю, што патрэбна людзям, якім бы я ўжо бачу плакаты Яўген Караулаў, я пацісну руку апошняму чыноўніку. Ну да, это можам зрабіць у будучыні. Вельмі чакаю. Але павернемся да каардынацыйнай рады. Ты трохі ўжо пра яе распавёў. Як там, дарэчы, Алана? Яна вось была ў гэтым першым скліканні, і за гэта, і, як я думаю, адсидзела свой срок. І яна ўжо гатовая знову працаваць. Ну, Алана сидзела па справе студэнту, колькі памятаю, і ну зараз, да, вось далучыўся да нашага спіса, і актыўна там ходзіць на інтэрв'ю, дапамагае ну нейкія сталёвыя сувязі там, каб у нас былі вот івенты мы праводзім, да, у Польшы вешалі нашы плакаты в барах, там іншых месцах, каб людзі ведалі пра нас, прагаласавалі. Ну, тобто маладзец, так. Ну так. Адразу пытанне, калі ёсць гендерныя квоты ў КР, пра гэта мы даволі шмат размаўлялі з Францішакам, чаму няма расавых квот? Ну, я на вашем баку, там можна до бесконца ці квоты придумляць, чаму там расавых няма, чаму няма нацыянальных, в Беларусі не только беларусы жывуць, там чаму няма ўзроставых, як бы тут я вас разумею, падтрымоўваю, ну але вот большасць вырашыла, што гендерныя квоты, нават это ж не зусім гендерныя квоты, это жаночыя квоты. Половые. Да, тому што яны толькі на жанчын распаўсюджваюцца. Там можа быць спісак, які там цалкам жанчын, там, ну, тэарэтычна мог быць такі, не было бы ні ў аднаго мужчыны. Але да, вось, такого не было. Но Молдзеў наступ перавыканаў план. У нас найбольшы адсотак жанчын, 60%. І вось. Тобто план перавыканалі нават. Ну да. Таму так, можна лічыць, што мы не падкаваліся этим вымогам бюракраты, і просто у нас было і так шмат маладых кандыдатак. А наколькі вось ты вывучаў сваіх супернікаў? Тобто іншыя вось гэтыя партыі, протапартыі, наколькі ты ведаеш, за што яны топяць, ці можаш ты выдзеліць такія магістральныя ідэі, якія цікавяць беларусаў зараз, ці ну, вот, палітыкі, якія ідуць у КР, думаюць, што беларусаў цікавяць такія-то ідэі. Ну, там, распавядзі трохі, за што вы топіце, і асноўныя ідэі, за якія топяць іншыя партыі, калі ты ведаеш.
Ну, збольшага у нас падобны, я бы хутчэй тут уже не на праграмах рабіў акцэнт, а на людзях, які ў гэтых праграмах. Вось, таму што нават з мінулай КР шмат хто далучыўся да розных спісаў. Як бы ведаючы гэтых людзей, мне ёсць агромныя сумневы да эфектыўнасці ўсяго спіса, раз яны ўзялі такого чалавека. Вось. Основная мэта моўдзяў наступа это вот у нас ёсць такая супермэта, это 1 мільён 5гадовых шэнгенскіх візаў для беларусаў за 5 гадоў, каб іх зрабілі. І мы лічым, што это мэта цалкам магчыма, таму што вот зараз у Італіі план на год 50 000 візаў, то бок за 5 гадоў для беларусаў? Да. Увогуле? Не, для беларусаў. І адпаведна амбасада Італіі вось у Мінску такі план. І адпаведна за 5 гадоў це уже чвэрць мільёна візаў. То бок дастаткова 4 амбасады, ўсё, будзе мільён, але амбасадаў, агулам шэнгенскіх краінаў 29, не ўсіх ёсць амбасады, але вялікая колькасць, тут галоўнае супрацаваць, каб рабіць прамоцыю, прапагандаваць, каб давалі беларусам больш тэрміновыя візы і больш масава, таму што нельга, каб Еўропа зачынялася ад Беларусі, таму што тады беларусы застануцца адзін на адзін з Расіяй, і это будзе дрэнна. Людзі проста не будуць ведаць, як жыве Еўропа, а калі яны не будуць ведаць, то як мы можам прапагандаваць еўрапейскія каштоўнасці. Правы чалавека, это ўсё. І таму намагаемся бароцца з гэтым плотам, які з'яўляецца, таму што некаторыя краіны Еўросаюза, Літва у авангардзе, там вельмі дыскрымінуючыя меры для беларусаў пастаянна хоча прыдумаць. Агулам адчувалі, што літоўцы проста не любяць всех замежнікаў, тому што там пастаянна ў навінах дэпартавалі гэтых, а давайте эти новыя абмежаванні. Там недавно уже разабралі з рускімі, перайшлі на беларусаў, разабралі з беларусамі уже да украінцаў. Там было першае, што в мінулым годзе яшчэ ёсць у них дзяржаўная камісія з мовы, наколькі памятаю. Там у Літве супрацоўнік павінен ведаць літоўскую мову. А з-за пэўнамаштабнага ўварвання для украінцаў зрабілі паплашку, дазволілі працаваць. Это слово. Зменшылі вымогі ведаць літоўскую мову, і шмат хто працуе. Але эта камісія кажа, слухайце, ім трэба ведаць літоўскую мову, а то ўсё, не змогуць працаваць. А зараз чытаў, што прэм'ер-міністр Літвы сказала, што там так званыя ухілянты, я так бачу, што украінцы пішуць, калі яны будуць у Літве, то ім проста не будуць працягваць від на жыхарства, і каб яны вярталіся ў Украіну, прызыўнікі. Таму не толькі беларусы яны не любяць. Усім зараз цяжка на ўсходзе Еўропы. Як заўжды, усходнія народы і Расія. Вось, а ты казаў пра не зачыняць межы. Ці кажаш ты толькі пра турызм, ці вось ёсць праблема, што Беларусь стае такім хабам для Расіі, праз якой там везуць тавары. Хоць у нас мы не першая скрыпка ў гэтым аркестры, але ўсё ж такі штосьці праз Беларусі возяць. Ці трэба санкцыі яшчэ больш уводзіць, таму што ўсё ж такі Беларусь дапамагае Расіі у яе агрэсіі. Санкцыі патрэбны, таму што это як від пакарання, там за злачынства, у тым ліку парушэнне праў чалавека, але яны павінны больш стасавацца, уласна кажучы, самому рэжыму дзяржавы, таму што напрыклад, літоўскі сейм хацеў прыняць закон, які забараняе людзям з літоўскім ВНЖ больш чым адзін раз на 3 месяцы ездзіць у Беларусь. Як гэта ўплывае на рэжым, для мяне загадка. На шчасце, сейм не прагаласаваў за эту прапанову, але прычым тут рэжым? Трэба ўводзіць санкцыі, якія непасрэдна б'юць па рэжыму.
па дзяржаўных прадпрыемствах. Там, памятаеш, у 2020 годзе нават была аплікацыя, якой мог сканаваць тавары ў краме, і яно себе паказвала там типа ці ўдзельнічала гэта прадпрыемства у фальсіфікацыі выбараў. Вось яны маглі б таксама нешта такое рабіць, тому што ў Беларусі ж ёсць і прыватны сектар, яго трэба напэўна падтрымоўваць, хаця бы не абмяжоўваць, вось так я б сказаў, таму што ўсё ж такі, на мой погляд, 2020 год у тым ліку быў магчымы, бо змянілася структура беларускай эканомікі, стала больш прыватнага бізнеса, які яшчэ і ўбачыў, што дзяржаве на ўпліваць, ці яны плацяць падаткі, дзяржава тут забавязана нешта рабіць там з каронай, напрыклад, вот і всякае такое, там па-хамскі нават нахабна вела. Вось, таму, да, трэба вот такія санкцыі, якія там, вот, там, менавіта, відавочна, да, што людзі, конечно, ахвяруюць, там, напрыклад, якія працуюць на дзяржпрадпрыемствах, але, мне здаецца, да, это тут уже нічога не зробіш, на жаль, вот такая сітуацыя. Але калі санкцыі просто, вот, типа, не пускаем людзей, як это ўплывае на рэжым, не ведаю. Так. Тобто економічні санкції ти плюс-мінус підтримуєш, хоч і не супроть всіх, але ось санкції супроть особистого життя людей, супроть там тур, наприклад, поїздок. Там санкції, от було б круто, коли б, така є ідея, вона вітала, зробити для білорусів безвіз, але треба при гэтым неяк ведаць, які беларусы удзельнічалі там пратэстах, дапамагаюць Расіі, каб гэтым беларусам быў забаронен, напэўна, уезд у Евросоюз. Там всякім амапаўцам, міліцыянтам, суддзям, так званым. Вось. І, конечно, супраць такіх людзей таксама трэба санкцыі уводзіць, каб былі хаця б нейкія наступствы раз за злачынства. Да, а просто по такой логике ты умовный амапавец. По-перше, их и так не тое, каб там выпускаюць. Але ты там прорежимный чувак, з'ездзіў у Европу, там побачыў, як жывуць люди, что там не все толкаются там за ежай, а нормально живуць, то можа яны таксама могуць змяніць свои погляды. Ці ўжо все, типу, калі ты 50-гадовый ябачка, то как бы good game well played. Можа і зменіш, але просто, мне здаецца, это несправядлівым да іншых людзей, якія там неяк змагаліся, і ў выніку, у них шмат якія правы парушаюцца, вот этого амапаўца, атрымоўваецца, што ён можа біць людзей і карыстацца такімі ж прывілегіямі, там, ездзіць у Еўропу. Все-таки ж павінны быць нейкія наступствы. Калі ён хоча ездзіць у Еўропу, павінен ісці тады за мапа, можа, неяк. Покаяться. Да. Прыпаўсці на каленях да офіса Ціхановскай. Ці кранцы нарады. Так, окей, давай повернемся. Я зразумеў пра вашы планы. УКР, як ты думаеш, наколькі ўсё гэта рэалістычна, наколькі КР штосьці можа рабіць, які ў яго ёсць магчымасці у першую чаргу, таму што выглядае, што не так уж шмат улады ў яго ёсць. У кранцы нарады же няма улады ў Беларусі, адпаведна, там шмат хто кажа, нават што кранцы нарады неяк не ўплываюць, да, мы не ўплываем, калі мы хаця б на 1% уплывалі неяк на падзею Беларусі, напэўна, было бы, да, вельмі класна, шмат чого маглі б змяняць, але зараз асноўна наша это міжнародная праца, тому што кранцы нарады, яна прызнаецца літоўскім сеймам, там еўрапарламентам, палатай прадстаўнікоў, напэўна, іншымі парламентамі. Мы можам выкарыстоўваць гэты статус для того, каб у тым ліку аб'яваць нашы візы, тому што это дазваляе нам сустракацца з амбасадарамі розных краінаў, там, іншымі чыноўнікамі, палітыкамі, таму што, груба кажучы, яны нас успрымаюць як протапарламент, хаця афіцыйна кранцы нарады это прадстаўнічы орган дэмакратычных сіл і арганізацый грамадзянскай супольнасці.
А вось як ты думаеш, вось у меня есть такая мара, што беларусы стварылі, ну пакуль Лука на сваёй пасадзе, каб беларусы стварылі экстэрытарыальную такую дзяржаву, чтоб у нас быў свой парламент, у нас там быў свой пашпарт, там можа быць прэзідэнт, калі ён патрэбен, пры гэтым без сваёй зямлі. Ці рэальна гэта, і ну ці увогуле беларускія сілы, ну, унутры беларускіх дэмакратычных сілаў ёсць такія ідэі, ці рэальна да іх можна рухатись? Не, ну калі без зямлі, так мне напэўна здаецца зараз. Я просто ну часам так жартам думаў, у навінах же часам бываюць навіны такія, што там у Іспаніі ці Італіі прадаюць нейкую вёску, тому што все людзі з'ехалі, там засталіся дамы. Я думаю, блин, чаму просто дэмакратычныя сілы не набудуць гэтую вёску, і вот і будзе у нас там дзяржава свая. Вось, але да, калі сур'ёзна, то ну, калі без зямлі, так мы уже амаль дзяржава. У нас ёсць умоўна войска, типа протапарламент, урад, прэзідэнт. У нас ёсць універсітэт, там умоўна нават какое-нибудь міністэрства аховы, ну, байсоў там, да, дапамогі там сацыяльна нейкай. Іншыя праграмы, магчыма, будзе пашпарт, але мне уже ўсё больш скептычна да этого ставлюся. І які там яшчэ, ну валюты свае няма. Ёсць этот вот беларускі бізнес, да, праз аплікацыю на Беларусі его можна знаходзіць. Вот такая штука ёсць, можна як бы жыць нават у сваім беларускім мірке і перасякацца з рэчаіснасцю, только калі табе трэба у сільнію, у жонт, як-то адміністрацыю раённую там в Украіне. Ну, я маю на ўвазе взаимодейнічаць з дзяржавай, якой жыеш, там неяк в плане легалізацыі падаткаў. І нават, дарэчы же, нават зараз у нас падаткі ў некаторай ступені свае ёсць, ну, тым плане, што у Літве, Польшы, напэўна, можа, у іншых краінах, ну, але зараз у Літве, Польшы папулярна, што ты можаш падаткі, які ты плаціш, там можаш 1,5% накіраваць у любую арганізацыю. І вот людзі там накіроўвалі розныя беларускія арганізацыі, якія зарэгістраваны там Польшы ці Літве. І нават, ну, колькі памятаю, Новая Беларусь, яна вот таксама збірала эти грошы, а потом людзі ў аплікацыі маглі галасаваць за нейкую ідэю. Там вот у Вільні, памятаю, бібліятэка, здаецца, так зрабілі нейкую. Вось, таму нават падаткі адносна ёсць. Цікава, колькі грошаў вот прынеслі вот гэтыя людзі з Літвы і Польшы. Наколькі гэта вялікія кошты. Блин, вот я там... не ведаю, можна это паглядзець, но напэўна можаш, усе ж зарэгістраваныя арганізацыі павінны рабіць справаздачу, магчыма, это можна знайсці. Можна паглядзець. Да. Ну там, дарэчы, шмат же айцішнікаў, таму можа не так-то і мала грошай. Да, калі мы ўжо пра фінансаванне пачалі, а як працуе КР? Типа, ці ёсць у яго грошы ўвогуле? І ці все працуюць на валантэрскіх? Все працуюць на валантэрскіх, акрамя тэхнічнага персаналу, так можна казаць. Ну, вот, у нас ёсць сакратарыят, і ў ім ёсць людзі, якія, напрыклад, ну, СММ займаюцца, робяць нататкі, ну, рабілі паседжанняў, там, адказваюць за камунікацыю, і гэтых людзей наймалі, яны не сябры Координацыйнай рады. Усе іншыя, там, спікер, глава сакратарыята, сябры КР, ніхто грошай не атрымоўвае, вот, галоўны ну, типа, это... вельмі, як бы, ты пастаянна атрымоўваеш хейт, типа, вот, там, сидзіце на грантах і гэтак далее, але, як бы, ну, напрямую ніхто грошай не атрымоўвае. Трэба нешта, нейкія праекты рабіць, каб атрымоўваць грошы. Так просто ніхто не дае, только таму, што ты там сябра этой рады. Вось. Да. Так, секунду. Што мне ноут? Окей. Апошні раз. Мы не першы раз просто записываем гэты відос. Першы раз мы паразмаўлялі шмат часу, але не запісалась просто. Таму мы гэта робім по другому колу, і трохі по другому колу гэта цяжэй. Так, да, пра што мы... Да, я думаю, наадварот, таму што у нас была умоўная рэпетыцыя, зараз уже, як бы, я і ты ведаем, як можна, напрыклад, думку карацей сказаць, там,
я думаю, будзе нават лепш. Добра. Тады можаш трохі распавесці больш падрабязна про вашу фракцыю, ваш партыю, ваш спісак, таму што ну вось у цябе ёсць такі час трохі прарэкламаваць сярод лібертарыянцаў ваш движ. Вось ёсць 5 хвіліначак. Да, ну глядзіце, мы як бы мне просто уже спаткалася з некаторай крытыкай, типа вот вы там не кажаце пра нейкія законы или там што ў Беларусі будучым будзеце рабіць, але як бы это і зараз шмат хто там канстытуцыі піша, там законы аб вяртанні маёмасці, кампенсацыях, але як бы мы яшчэ не ў Беларусі і невядома калі там будзем. Мы больш вот акурат наш спіс канцэнтраваны на бягучых пытаннях і тых магчымасцяў каардынацыйнай рады, якія ёсць. Это менавіта міжнароднае прызнанне яе і мы вот наша мэта пра візы, я уже распавядаў, 1 мільён 5-гадовых шенгенскіх візаў, таксама праца з моладзю, студэнтамі, каб моладзь магла больш выязджаць за мяжу, навучацца і ў будучыні ну вяртацца акурат будаваць эту новую Беларусь, потому что калі мы не будем этого рабіць, то ёй прыйдзецца ездзіць у Россию, а ну ніхто этого бы не хацеў. Вось нас там да, основная это праца з моладзю, вот моладзевы наступ таму называется. Іншыя праграмы там ну, в основном все вот вакол Европы грунтуюцца там, што таксама беларусаў трэба менш, але розныя акцэнты ў кожную, там кто-то прыняць резолюцию, там, хотя ёсць, конечно, там Максим Шабуцкі і Воля, у них там больш пра какую-то вызваленчую войска, армію, ну, і што ты пра іх думаеш, ці рэальна іх ідэі, ці ёсць у беларусаў такі запас энергіі, каб гэта все ствараць? Таму што по майму разуменню такі вялікі патэнцыял вось у гэтым плане быў на пачатку паўнамаштабнага ўторгнення, калі беларусы там пісалі словы падтрымкі, данацілі, ехалі на фронт, а зараз все ж таки мне здаецца, што мы ў палітычнай такой яме, калі зараз просто мінімум палітычнай актыўнасці, мінімум, я ўжо не кажу пра такія радыкальныя напрамкі працы. Як думаеш, ці рэальна тое, што яны кажуць? Ну, першае, тады не разумею, для чаго тут Координацыйная рада, для того, каб ствараць сваё войска. Па-другое, ну, зараз это хутчэй нерэальна, потому что ані Літва, ані Польша і нават Украіна, як бы, я так разумею, не дадуць это зрабіць, ну, каб это было вот нейкае войска, там, якое практыкавалася, не ведаю, умоўна, на Координацыйнай радзе ці Ціхановскай, і яны ж яшчэ і лічаць, што, типа, вот, не будем заходзіць у Беларусь, тады не будем правакаваць Лукашенка там для ответных этих дзеянняў, хотя ён же цалкам прасоўваецца Пуціна. Пуцін скажа, так Лукашенко і зробіць. Вось, таму... Я ў гэта не веру, я думаю, што ён якась там балансуе, што ён там, ну, тыпу падманвае Пуціна, кажа, там мы там трымаем там мяжу, там толькі мы пайдзём там павярнуцца этой змагары. Ну, просто а навошта тады Лукашенко кажа, типа, вось, Полкаліновска, там Кобрын гатовіцца захапіць. Ну, типа, есть же якась мета. Тобто, я не думаю, што ён гэта... Так это ён же для ўнутранага электарата. Ну, можа быць, а я думаю, што і Пуціна, то што Лукашенко, калі ён адправіць сваё войска паміраць ва Ўкраіну, то ён яго восстановіць не зможа хутка. Это... Ну да, так не, почекай, это ён, конечно, это все робіць, там, я так думаю, да, продае эту ідэю, что ось, я доправлю свое войска, хто будзе абараняць мой режим, тому вот не трэба, і может быть, ну, Путин як бы просто слухаецца эти парады, але як бы, калі ў нейкі момент Путин вырашыў, все, Лукашенко павінен даслаць свои войскі, так сказать, таксама заляпацца ў крыві, то ён дашле. Ну и тым более зараз сам же казаў, что из-за того, что Беларусь як бы напрямую, ну, не удзельнічае ў вайне, не прызнаецца агрэсарам нават в Украине, так, ну, официально, я маю на увазе документ, потому что Россия же официально там краіна-агрэсар, а Беларусь была только на словах, то, ну, як бы супраць Беларусі менш санкцый, это вот Россию там ліку дазваляе іх неяк абыходзіць.
Таму можа у гэтым таксама ёсць нейкі плюс, да, для России, что тым больш у Беларусі як бы маленькае войска і карысцяў будзе напэўна яшчэ менш, чым вот зараз можа атрымоўваць. І НПЗ ёсць у Беларусі таксама. Что? НПЗ ёсць у Беларусі таксама, расійскія нафтапераробчыя заводы іх бомбяць, а беларускія не бомбяць. Да. Так у Беларусі ўсё два разбомбіш, ўсё, няма больш НПЗ у Беларусі. І так, да, ось. Таму, да, я не веру, што это магчыма. І не ведаю, прычым тут Координацыйная рада, калі толькі вот адзін міжнародны рэсурс. Хаця, пры гэтым, калі бы хто месяца 4, да, сказаў таму, што Макрон скажа, што можа трэба будзе ўвесці французскія войскі ва Ўкраіну, таксама было б вельмі дзіўна і нерэальна. А зараз уже абмяркоўваецца часам, уже такое было ў сваіх. Такая Ціхановская так скажа, тыпу, ўсё, я сваё войска уважу, дапамогу Украіне, а ўвесь свет будзе думаць, а на што ебанулась. Да, і ўсё, больш з намі перастануць сустракацца, і ўсё. Карацей, ты думаеш, што гэта малаверагодна, што зараз можна гэтую тэму якось рухаць? Да, тым более пра бюрократычную міжнародную структуру Координацыйнай рады. Я думаю, тут трэба ўжо больш з Украінай размаўляць, у якой уже ёсць беларускі полк, беларуская баявая адзінка. Ну, просто гэта адзінка такая сама не вельмі дагавораздольная. Да, шмат чуў пра это. Ну, тым не менш. Ну да, так, шмат пра это чуў, але што ёсць. Так. Окей. В прошлый раз пра што мы яшчэ паразмаўлялі? Столькі тэм, здавалось, было, а вось мы нібыта пра ўсё і ўжо і сказалі. Да, я думаю, просто я зараз неяк карацей казаў там без доўгіх аповедаў там, да, пра сваё жыццё і всякое такое, больш грунтоўна падышоў, таму людзям будзе больш спадабаецца, думаю, чым першапачатковы раз. Вось, але глядзі, галоўна нават уже калі нават не за нас, то ўсё адно трэба ўдзельнічаць у выбарах Координацыйнай рады, таму што калі ты не ўдзельнічаеш, то які плюс, што ты не ўдзельнічаеш? Ты не згубіў 5 хвілін свайго часу, не зайшоў у аплікацыю, не зарэгістраваўся, не прагаласаваў. Але мінусы это тое, што прадстаўляць беларусаў разам з Ціхановскай будуць людзі, якія могуць мець зусім дзіўна нейкія ідэі, пасля якіх там на нас могуць перастаць звяртаць увагу ці, напрыклад, еўрапейскія чыноўнікі, там асабліва ў Літве, вельмі скептычна да беларусаў ставяцца, пастаянна хочуць нейкія рэстрыкцыі прыдумаць, абмежавання. І там адзін Кнуровіч ёсць такі блогер, не ведаю, палітык назваць, эксперт, ён недавно перадачы сказаў, што яму не шкада беларусаў, якія стаяць на мяжы. І уяві, калі такія людзі іх абіраюць кудысьці, і ён потым на сустрэчы кажа з чыноўнікамі, што не шкада, яны такі, не шкада, так мы давайте вообще ўсе пераходы закрыем, няхай там ці беларусы сядзяць, іх не шкада, ёсць мільён іншых людзей, якіх шкада, на іх не будем губляць час, і мне было дзіўна, што такое кажа чалавек, які кандыдат на выбарах, за якого будуць акурат галасаваць людзі, хутчэй, якіх яму не шкада. Кашмар. Вось. Таму і трэба удзельнічаць у выбарах, каб беларусаў прадстаўлялі беларусы, якім шкада беларусаў. Якім шкада беларусаў. Якія хвалююцца беларусы, да, умоўна. Калі антытэзу, да, сказаць, то шкада. Тут я маю на ўвазе, якія клапацяцца пра беларусаў, моладзевы наступ, да, напрыклад, пра візы, каб беларусаў не выкрэслівалі з еўрапейскай сям'і.
і нас дадалі да яе. Так. Я ўжо не памятаю, мы ў першым частцы размаўлялі пра тое, што беларусам лепш часцей бываць у Еўропе ці ў гэты час, але ну па выніку што? Да, трэба ў Еўропе не бываць госцем. Да, трэба в Еўропе бываць часцей. Ну, я просто з гэтай думкай згодзін, таму што калі беларусы будуць там замест Прагі, там, Берліну ездзіць у Санкт-Петербург і Маскву, для нас гэта горшы варыянт, я думаю. Это просто катастрофа, да, таму да, трэба з гэтым змагацца, і мы вот хацім выкарыстоўваць міжнароднае прызнанне, тому што не так-то і шмат паўнамоцтваў, да, у Координацыйнай рады. Адна з іх, не шматлікіх, это дасяг да еўрапейскіх чыноўнікаў. І пасля 2020 года прыйшоў уже 4-й год, і шмат хто забыў пра гэтыя пратэсты, асабліва пасля пачатку ўварвання Расіі ў Украіну паўнамаштабнага, і ну, трэба нагадваць пра нас, раз ёсць такая магчымасць, і прасоўваць беларускую павестку. Так, згоден. Так, Яўген, дзякуй, што завітаў да нас у госці. Спадзяюся, што ты прыйдзеш якось проста абмеркаваць навіны, таму што у нас сёння... Так, ласка, сёння был такі. Цікавы. Тым болей, што я ўжо амаль навучыўся, як здымаць падкаст. Мы зробім яшчэ лепш. Так, ну, тому што мы-то звычайна, хто можа першы раз зараз нас слухае, то мы звычайна абмяркоўваем навіны з такой лібертарыянскай кропкі зору. А вот сёння у нас такі трохі бонусны, незвычайны выпуск выйшаў пра Координацыйную раду. Спадзяюся, всем было цікава. Калі у вас ёсць пытанні да Яўгена, да нас, то пішыце іх у каментах. Да, дзякуй, Яўген, і да пабачення. Дзякуй усім, да пабачення, жыве Беларусь. Да, жыве вечна.